У гэтым відэо вы ўбачыце рум-тур майго нумара ў гатэлі. Раскажу, чаму я выбрала востраў Кос у Грэцыі для адпачынку. Пакажу кадры з горада і пляж. Мой водпуск пачаўся ў аэрапорце Эндховена. Яны не так даўно пашырылі зону чакання. Яна выглядае вельмі стылёва, але драўляная лава зусім незручная і розеткі не працавалі. Вось я ўжо сядаю ў самалёт. Я ляцела з тураператарам Туі, і праз 3,5 гадзіны я апынулася на востраве. Гэта відэо першая частка майго падарожжа, далей будуць відэо пра паездку ў 2 вёскі, вельмі прыгожы закат і невялікія прыгоды, якія са мной здарыліся ў канцы. А зараз я еду з аэрапарта ў гатэль. Дарога заняла прыкладна 50 хвілін. Я спынілася ў Александра Біч Хотел, які знаходіцца недалёка ад сталіцы вострава, гораду Кос. Мой нумар быў на другім паверсе. Так, покажу вам рум-тур моей комнаты ў гатэлі. Гэта ванная. Такая. Тут ёсць душ. Вось комната. Каля ўвахода шафа для адзення. Вось я уже расклала рэчы, ложак, і яшчэ ёсць кухня, стол. Можна перакусіць, папіць гарбату. І самае галоўнае, гэта такі балкон з відам. Вау! Пляж знаходзіцца ўсяго ў 3 хвілінах пешу ад гатэля. Вада тут дастаткова глыбокая, зайшла і адразу можна плаваць, не трэба ісці далёка ад берага. У чэрвені на пляжы было зусім мала людзей. Вельмі камфортна. А вунь на гарызонце гэта ўжо Турцыя, горад Бодрум. Адлегласць усяго 4 кіламетра. Паромам можна даплыць туды за 20 хвілін. Тут я яшчэ раздумывала, ці паехаць туды на адзін дзень. Глядзіце ў наступных відэо, раскажу, як атрымалася. Далей ідзе кавалак відэо, які я запісала на востраве. Я прылецела сюды на 7 дзён, гэта мой адпачынак. Сёння першы дзень. І з раніцы я схадзіла пакупацца на пляж. Вада вельмі добрая. Першы раз, калі заходзіш, яна была халодная, але потым становіцца цёплая. Я на самой справе хацела расказаць, чаму я выбрала Кос. Я доўга правярала, шукала розныя напрамкі. У Іспанію я не вельмі хацела ехаць, я ўжо там была шмат разоў. У прошлым годзе я была на Корфу на востраве. Гэта соло падарожжа, я прыехала сюды адна, таму я думала, што я буду тут рабіць. Я люблю гуляць, таму мне было важна, каб недалёка ад гатэля быў горад. Але і гатэль у горадзе мне таксама не хацелася. Хацелася гатэль больш у такім прыродным, прыгожым месцы. Пляж знаходзіцца вельмі блізка. За 2 мінуты я дахажу да пляжа. Ад горада да гатэля пешу 30 мінут. Я яшчэ не хадзіла, але вось сёння збіраюся схадзіць, пагуляць і паглядзець на горад. І для мяне было важна, каб я магла ў нейкія месцы даехаць сама. На аўтобусе, напрыклад, ці можа я возьму велосипед. У мяне ёсць ужо некалькі месцаў, якія я хацела бы панаведаць. Паглядзім, куды ў мяне атрымаецца схадзіць. А зараз перапранаюся і іду ў горад. Тут вы бачыце галоўную плошчу горада Кос. Як і ўсюды, шмат кафэ і рэстаранаў для турыстаў. Дарэчы, гісторыя ў гэтага вострава вельмі цікавая. Амаль 400 гадоў ён належаў туркам, а з 1912 па 1943 год быў пад уладай Італіі. І толькі ў 1948 годзе Кос стаў часткай Грэцыі.
Недалёка ад плошчы я зайшла ў царкву Агія Параскеві. Яна была пабудавана ў 1932 годзе. Унутры вельмі прыгожа, фрэскі ад падлогі да столі. І яшчэ адна цікавасць. Прама ў цэнтры горада знаходзяцца руіны. Храм Аталідаў і алтар Дыяніса, пабудаваныя ў 2 стагоддзі да нашай эры. Я вельмі здзіўлена, што захаваліся кавалкі гісторыі з розных часоў, і нават такіх старажытных. Падыходзіць да канца першы дзень на востраве. Я выбрала рэстаран для вячэры з вельмі рамантычным відам. А вам дзякую за прагляд. Калі відэа спадабалася, буду ўдзячна за лайк і падпіску. А ў наступных відэа чакайце працяг майго падарожжа і прыгод. Да сустрэчы!